Нёман Беларусі. Ад вытоку да Літвы 479 кіламетраў сапраўды лёсавызначальнай ракі Беларусі. Шчыра запрашаем на Нёман. На канал «Азёры і рэкі Беларусі». Ствараючы Нёман, прырода ў поўнай меры дала волю фантазіі. Упрыгожыўшы раку на ўсім працягу незлічонай колькасцю разнапланавых ландшафтаў і надаўшы ёй разнабокавы характар. Недарма адны, зануднічаючы, бачаць у Нёмане толькі абжытыя берагі да праставата плыткія плёсы. Іншыя нястрымна захапляюцца ракой, а менавіта яе хваёвымі ярамі са мноствам месцаў для турыстычных стаянак. Яе каскадамі лукавін, што праразаюць дзікую абалону. Яе шыкоўнымі дубровамі, што даруюць незабыўную утульнасць. Яе каменнымі перакатамі, лепей сказаць шыверамі, абрамленымі хваёвымі кражамі і панурай задумлівасцю яе дзікіх плёсаў. Прытым кожны будзе па-свойму праў. Гэтак унікальны і дзіўны Нёман Беларусі. Пры гэтым невядома, ці адмыслова, але ж адменна значнае ператварэнне Нёмана, як і большай часткі знакавых рэк Беларусі, адбываецца ў межах адміністрацыйных раёнаў, па якіх працякае рака. Назвы ж гэтых раёнаў прыжыліся як арыенціры, якія адпавядаюць пра размаітае аблічча Нёмана. Шчыра запрашаем на Нёман, на канал «Азёры і рэкі Беларусі».